Што будзе з намі, калі прыйдуць нашы? Еш. Дранікі хардкор, это значыць бульба, соль, алей. Мачанка перамагае. Беларушчына нараджаецца фактычна на працягу нашага пакалення. У кожнага трасяншчыка трасянка свая. Нават я жыву ў Лондоне. Расія зноў вярнула нашу частку света ў 20-е стагоддзе. Паеш, пожалуйста. Норм. Все ты іголкі ва ўсіх яйцах, яны недзе там. Зрабіла з пазняка пудзела. Падаецца адным з галоўных беларускіх словаў, калі можна так казаць, дабрабыт. Дайце жыць проста. Дзе я, дзе ВКЛ. Дзяржава будзе заўсёды супраць беларускай мовы. Трэба выжыць. Будучыня мовы залежыць сёння ад расейскамоўных беларусаў. Добрый день. І я зноў у суботу з вами на сваёй кухні. І калі вы не разумееце, на якой мове я кажу, калі вы не разумееце сэнс таго, што я вам распавядаю, значыць, вы не ведаеце беларускую мову. Это беларуская мова. Яна такая. Яна адна з 3 самых пявучых моў в свеце нават. І сёння я хочу паразмаўляць з маім госцем на тэму, якую мы з ім ніколі не абмяркоўвалі, але мы вялікія сябры. Калі ты жывеш з чалавекам, сябруеш, калі ты з ім размаўляеш аб тым, аб сім, аб сям'і, аб нейкіх падзеях, ты не распавядаеш аб галоўным, а тым, што ты хацеў бы сам для сябе распавесці. Але ў жыцці то мы пра гэтыя тэмы не гаворым. Я не ведаю чаму. Таму што тэма, якую я хочу закрануць у нашай беседзе з ім, гэта беларушчына. Вось не беларушчына стэрэатыпная, якую мы там... Великое княства Литовское, там, Караткевич, это вот так. Не, вот беларушчына... Что такое беларушчына? І мой сябра – это той чалавек, з якім аб этом размаўляць нават полезна. Таму што ён мае вопыт жыцця і ў Беларусі, і в Еўропе, і працаваў і на амерыканскай радыёсвабодзе станцыі, і жыў і ў Празе, і ў Літве. Берем 2 ломтика хлеба, смазываем 1 горчицей, а потом сверху кладем половину бри. Добавляем картофельное пюре, индейку, клюкву и начинку. И потом уже сверху оставшиеся ломтики мюнстерского сыра. Смажем маслом внешнюю сторону сэндвича и кладем его на сковородку, желательно с антипригарным покрытием, чтобы не сильно перегревалось, средней температуры. Готовим по несколько минут с каждой стороны, переворачиваем. Как только хлеб станет золотистым и большая часть сыра расплавится, сэндвич готов. Снимаем с огня и даем пару минут остыть, прежде чем разрезать пополам и уже подавать с соусом. Это мой сябра Сергей Шупа. Сядай. Сегодня будем снедать сэндвичи. Это белорусская назва, старая белорусская назва. Як сэндвич будет по-белорусски? Во. Такого не бывало. Во. Так, ну давай почастуем. Вельмі по-беларуску, але не беларуская страва. Норм. Давай про наши справы. Что такое беларушчына? Я зачаплюся за пытанне пра сэндвич. Все мы ведаем, что таким кулинарным символом, точно визитовкой Беларуси и белорусчины стали драники.
Я уже не памятаю хто, але нехта просто прашерсціў корпус беларускай літаратуры. Бачыў, што да нейкіх 70-х, 80-х гадоў нічого падобнага беларускай літаратуры, як магчыма, беларускай кухні, беларускай душы не існавала. Ясна, з бульбы там было там 200-500 нейкіх страваў, дранікі недзе таксама нейкія там бульбяныя аладкі ці штосьці былі, але вось такое сімвалічнае значэнне, якое яны прынялі сёння ў нас. Яшчэ 70 гадоў таму нічого такого не было. Я об этом сказал, але мне люди не верили, сказали, не, это все равно наше. Ну, так это я абсолютно згоден. Довольно, что Ты едешь у Менск-2 аэропорт, и там эти магнитики продаются. Я купил магнитик, такая маленькая пательня, 3 драники на лядоў не висит. И я теперь, когда трапляю в некие такие замежности всякие, где треба блеснуть некой кулинарии, я таки завсёды выпекаю драники. Драники хардкор, это значит бульба, соль, олей. Все, больше ничего быть. Чому з'явилися драники? Так масово, такий символ, який навіть не чекав того. Ну, тому що драніки, як бульбяная страва, яны маюць нейкі свойскі, асаблівы такі свой прысмак, тому што там трошки смажыцца, нешта такое залаценькае, такое прыгожае, хрусткае, ну, чаму папулярныя чыпсы бульбяныя там у свеце, яны даюць такое нешта яшчэ, не проста там бульба, там ці смажаная, ці там мятая, тоўчаная, а маюць такое нешта. Пасля іх там зручна нечым намазаць, ты ж бульбянае пюрэ там не намажаш там нечым там ласасём там ці там гуакамоле, а тут намажаш. І береш і мажеш. Воно зручне, практичне, прагматичне і таке компактне. І, здається, ніхто, ні бита, ні водна країна аж такой якби трейдмарк на їх не поставила свой. Хоч я думаю, там і у Німеччині, так, але я не недзе там на... Ой, так, ти давай від мене трошки далі. Я ну недзе там на 10-м, на 20-м калі, у лепшым выпадку месцы. У Беларусі дзеля кулінарнай такой, скажем, сціпласці. Раптам яны вырваліся на першае месца, хаця, як зноў кажу, яшчэ 170 гадоў таму і блізка там не былі. Так мачанка перамагае. Беларушчына нараджаецца фактычна у нас на працягу нашага пакалення. Што такое беларушчына? Што гэта? Гэта такі даволі складаны комплекс нейкіх рэфлексаў чалавека на жыццё, на свет. Атрымліваецца, што беларушчына для кожнага свая. Гэта той канструкт, які кожны стварае сам для сабе. У нечым так, як, скажем, трасянка. У кожнага трасяншчыка трасянка свая, і немагчыма напісаць граматыку трасянкі, тому што трасянка – это і дыялект, это індывідуальны спосаб выяўлення ў мове кожнага чалавека, і яна як бы фармуецца паводле таго, як чалавек у гэтым свеце сябе пачынае акліматызаваць. Так і гэтая беларушчына. Кожны так неяк ідзе сваёй дарогай, але ёсць нейкія рэчы, якія як бы звязваюць усіх людзей, якія сябе адчуваюць або претендуюць на то, каб быць беларусамі, у нейкую цэласць. І тут ёсць праблемы. І тут ёсць праблемы. Тут ёсць праблема ў кучы, што такое беларушчына, і адкуль яна взялася ўвогуле. Гэта вельмі праблемная... Окей, мы будзем гаварыць пра нацыю, так? Так. Нацыя, зноў жа, мае і на працягу нашага жыцця некалькі разоў мяняла сваю як бы дэфініцыю напаўнення. Лічылася ў нашае дзяцінства, маладосці, што беларусы гэта вось такая ўжо склаўшаяся сацыялістычная нацыя, якая недзе ўжо так па дарозе да адмірання, як казаў там Хрушчоў у этой сваёй апакрыфічнай прамове, што беларусы першыя прыйдуць да камунізму, таму што першыя перайдуць на мову сусветную, рускую, і першыя перастануць быць беларусамі. І вось гэтае станаўленне беларусамі, яно цягнецца вось яшчэ ад тых всякіх, ну это мы сабе ўжо заднім чыслом як бы задаем гэты маршрут ад полацкага княства, там ВКЛ і так далей, і ніколі фактычна ім не даюць поўнасцю развіцца і сфармавацца ўжо нейкую закончаную нацыю, як это ва ўсіх у 19 стагоддзі суседзяў адбылося. Вось бачыш, еш. Заўсёды мы ведалі, што мова аб'яднае.
мова аб'яднае, таму што ўсе будзем размаўляць на мове і ўсе станем беларусамі. Але не атрымліваецца так. Не атрымліваецца, колькі зараз беларусаў, якія па ўсім свеце жывуць, які... Нават я жыву ў Лондоне, я не магу практыкаваць беларускую мову. Я чытаю вельмі шмат літаратуры на беларускай мове, але з кім я буду? З англічанамі практыкаваць беларускую мову? І такіх, як я, колькі там уже? 500 000 ці мільён чалавек? Але яны што, не беларушчына? Ну, кожного такого чоловіка можна спитатися, поводле чого ти білорус? Поводле пашпорта, поводле території, яку ти лічиш своєю. Мова. І такое недзе почалося складвацца ў 90-х годах, што сапраўды, першыню ў гісторыі людзі пачалі адчуваць гэтую мяжу, у рамках якой яны адзін з адным нешта маюць агульнага. Пашпарт. Першы раз у гісторыі. Таму што як можна пазнаць, да якой нацыі ты належыш? Тое, што ты называеш словам «мы» ці «нашы». Так. Так, відавочна. На працягу всього 20-го стагоддзя, я думаю, што можа, это і унікальна для Беларусі, слово «нашы» было такое абсалютна размытае і неяснае. Ну, возьми некий спорт. Наши там выиграли чемпионат по хоккею. Наши советские, так? Наши... Або вельмі цікаво розказував Кіпель, який був ще таким подшиванцем під час окупації. Книгу, яку ти написав, ми з ним написали, ён написав, я помог автобіографії. Ён розказує, популярна тема розмови в 43-м годі, там недзе в Чарзепа набрати води з колонки. Калі ўжо пачаўся пералом у вайне, калі там пасля Курска, і калі ўжо ясна было, куды яно хіліцца. І людзі, галоўная тэма. Ну, галоўная тэма, а што там Амерыка, тому што все спадзяваліся, што там штосьці будзе. А другое, што будзе з намі, калі прыйдуць нашы. Нашы, яны ўжо не адчувалі сябе ні мінчанамі, ні беларусамі, яны адчувалі сябе часткай вялікага савецкага народа. У канцы 80-х было пытанне на нейкіх там, даследаванне сацыялагічнае, па розных рэспубліках СССР, кім вы себе больш лічыце? Прадстаўніком сваёй тытульнай нацыі рэспублікі ці савецкім чалавекам? Першае месца занялі беларусы, якія значна больш лічылі себе савецкімі людзьмі, чым беларусамі. Яны абагналі нават рускіх. Ну, з рускімі трошкі сітуацыя спецыфічная, таму што СССР, можно сказать, некого СССР для русских николи не існувало. Это была Россия. Вот. И тому им было пофиг. Все равно это наше. СССР, Россия и русские Россия. Але все остальные народы лічылі себе найперш там грузинам, узбекам, эстонцам, нават украінцам, толькі пасля савецкім чалавекам. Беларусы тут сапраўды ім Хрушчоў даў такі імпульс, і яны просто по этой дарогай павалілі. Можа таму, што вельмі шмат прыехала з той же России людзей. Беларусы былі адна з самых... Третье место. Больше титульной нации было только в Армении и в Литве. Белорусы были на третьем месте, там было 85-88% белорусов. Вот, так что не. Приехала. Ясно, что якостно белорусы стратили в 30-е годы, 40-е годы, кольки было вынищено, Голокост, плюс там эміграція паўмільёна таксама в 44-м з'ехала. І засталося такое сапраўды матэрыял для стварэння савецкага чалавека. А хто зараз нашы? А зараз яшчэ не адрэфлексавана тое, што адбываецца за апошнія 4 гады толкам. Мы недзе так у 1000-х годах уже наближаліся до такого прыняцця вот этой ідэі грамадзянскай нацыі, не этнолінгвістычнай, што сапраўды кожны, хто лічыць сябе беларусам, хто беларускі патрыёт, беларускі пашпарт, паўсюль там парву пашчу за Беларусь, вось, то на якой мове ён гаворыць, казалі, ну окей, наш. Цяпер, асабліва пасля 22-го года, Расія зноў вярнула нашу частку света ў 20-е стагоддзе.
І зноў, як это добра показала Украіна, пытанне мовы стала зноў актуальным. Фактычна, якая зачэпка была, вось недавно чуў у Амерыцы размова у метро нейкіх рускіх женщин. Они сказали, ну вот им же ж пришли вот и заставляли всех говорить по-украински. Конечно, вот там же 2/3 Украины, а наши русскоязычные. Вот и они, конечно, восстали, и вот Россия им помогла. Зачепка за мову. Также гэты бунт, які справакавала Москва на Донбассе ў 14-м годзе 13. Ён быў типа за право не прымаць украінскую мову. Там быў закон, які прымалі пра мовы, там та-та-та-та, і вось зачапіўшыся за мову, яны сказалі, мы не дамося, каб нас прымушалі жыць у краіне, дзе там, скажем, дзяржаўная мова украінская, дзе трэба там ва ўрад прыйдзеш там запаўняць там бланкі ці што. Так што размаўляць нікога ніхто не прымушаў. Это все хлусня. І сёння там пасля ўсяго все роўна там людзі гавораць па-руску, самі не прымушаюць. Вось. Але просто Расія дала зразумець, што кожны, хто гаворыць па-расейску, это наш чалавек, і мы яго прыйдзем бараніць у любое месца зямнога шару. І гэта сігнал. Я заўсёды перакладаю, паеш, пожалуйста. Заўсёды перакладаю сітуацыю на ангельскі лад. І я ось так для сабе выстроіў такую мадэль. Сидять некие парламентарии ангельские и кажут, слухайте, там подъем ирландской мовы в Ирландии, и треба наших людей там боронить, они же вот скоро и по-ангельску не будут размовлять, будут на этой непонятной ирландской, и что нам робить? Надо посылать танки, поедем на танки в Ирландию, так? Это такая логика. Ну, логіка така, але, на жаль, тут ніякія параўнанні, аналогіі не працуюць, тому што ў ірландцаў значна больш ніякіх за што трымацца і што ім не дазволіць перастаць быць ірландцам. Это і рэлігія, і гісторыя, і музыка, і ўсё, і проста страшна папулярны ў свеце, і танцы. У беларусаў гэтага вельмі мала. І самае важнае адрозненне – это сапраўды мова. Самое бачнае, потому что есть там и характер, там и кухня, и все, але гэта такое. Ведаеш, заўсёды нас пугали, что ну, прыйдзе пазняк, и все будете размаўляць на мове, и будзе катастрофа. И я памятаю той момант, калі Мечыслаў Грыб в один день выйшаў, ён быў спікером, и пачаў размаўляць на мове в парламенте. И у меня был шок. Такой советский милициант. И такой бам в один день. Як так здарылася? И потом я вот для себя зразумеў, что гэтыя чыноўнікі, яны к мове адаптируются першымі. Это для іх праца. Гэта праца, гэта грошы, гэта статус. И таму, помнишь, як яны пераходзілі ўсе на мову? Лёгка. И в пассиве она была, а потом стала в активе. Все добро. И вот у меня была такая история. Я повинен был поехать в Белосток, и на Белосточне там сустракаться с Евген Вапа, Латышонок, это вся наша белорусская комарилья, национальная комарилья. И я не мог там размовлять по-российски, ну, не то место. И размовляли с Витей Ивашкевичем, и кажу, Витя, вось еду на Белосточину, по-беларуску не размаўляю. И Витя лупит тросянка. И у него лупит тросянка, у него была своя тросянка. И я шмат помылок зараз роблю в мове. Але ось, а Витя не соромится ніколі этих помылок. Ну так, на некий там, иногда на вояз, інший раз проскокує там українське слово, білоруське, русське, все равно. Сенс у тым, што ён размаўляе на беларускай. І я 2 дні размаўляў на беларускай. Да, на трасянкі, да, блытал там все, што мог. Але, ну, вот гэты пералом, ён лёгкі. Ён не такі цяжкі, як нас пугалі. Тут справа ў тым, чым Беларусь адрозніваецца фактычна ад усіх нават ад Украіны. У нас няма падзелу расійскамоўных і беларускамоўных. Як-то там, скажем, Латвия, Эстония, нават Литва, да все равно все по-литовску умеют. Все белорусы двухмоўныя.
Все беларусы білі. Ясна, зараз расце нейкае пакаленне, якое невядома, што цяпер там адбываецца, але наше пакаленне, ну, так фактычна дарослыя все людзі, просто у іх унутры гэтыя прапорцыі могуць быць розныя, там ад 0 до 100% гэтыя дзве мовы паміж сабой. У нейкай сітуацыі чалавек говорыць па-беларуску, у нейкай па-расейску, у некаторыя толькі так ці толькі так, але все роўно і прачытаю, і зразумее, ніколі не будзе вось этого бар'ера ніколі не было. И тому этот переход этого барьера, он таки, в принципе, не тяжкий. Это не то, что это с ангельской на ирландскую перейти. Это раз-два, трошки там просто некий период тросянки, и все. В законе об мове еще советским 90-го года были прописаны там термины 3 года, 5, там 10 годов, коли ласка, вучи, и нема проблемы. И проблема возникла, я думаю, что в Москве. Так, ну, думаешь. Все эти иголки во всех яйцах, яны недзе там. Потому что недавно я отчул, что там нехто обурался. Вы послушайте, они в детских садах хотят завести белорусский язык. В армии, вы представляете, что там творится? В армии или в детском саду детей, маленьких детей, неокрепшие души, и они уже их отравляют этим белорусским языком. Вот у них такое уявление про то, что это для их конец просто... Так, это так. мяжа расійского свету ўзнікае вельмі рэальна. І таму кожны беларус, які сёння гаворыць па-руску, па-расейску, мусіць задумвацца, у якой краіне, у якой Беларусі ён хоча жыць. Так, але у мяне ёсць такі свой позірк на гэтую праблему. Мне падаецца, што руская і беларуская мова, яна не належыць расейцам. У іх няма ў рускай мове нават назвы нашай краіны. У іх там нейкая Беларусія. І я ўжо не кажу пра шуфлядку. І гэта беларуская руская мова. І мы на яе имеем такі ж права, як і рускія. Потому што, ну, якія ваши справы да нашай рускай мовы? Это наша. Яны, беларусы на ёй размаўляюць. Яны могуць на ёй размаўляць, могуць не размаўляць. Павінна яна быць дзяржаўным языком? Не. Але жывуць людзі так. Калі памылка была зроблена, калі той же Зянон напугаў всех, все будут размаўляць. Это не было такого? Ну, оно было не такое, это так трактовали. Это уже пропаганда. Так. Зрабіла з Пазняка пудзіла такое. Да. Потому что они ведали, что это такое сензитивное питание, и люди будут... И вот это Лукашенко был обраны в 94-м, и с этой нагоды так само. Потому что там про БНФ и Позняка напляли всякой лухты, и люди верили, что Позняк будет вешать коммунистов, Позняк примусит всех говорить по-белорусски, Позняк посадит всех русских на чемоданы. Все это хлусня, и мы нават ведаем, там, кто некоторые лозунги выдумлял. Сегодняшние великие наши змагары за демократию, так, не будем показывать пальцем. Вось. Але добра. Я разумею, что вось ёсць беларускі варыянт, але это мы так думаем, або вот наши рускамоўныя. Россия так не думает. И им пофиг, и российским танкам это так само пофиг. Так, абсолютно. Говоришь по-русски, и все, приедем тебя спасать. И інший погляд у нас у русских на эту проблему. Для мяне, вот я ўжываю вельмі часта ў праграме гэтае слово, якое мне падаецца адным з галоўных беларускіх словаў, калі можна так казаць, дабрабыт. Кажу, где я першы раз яго, я помню нават, дзе я першы раз яго услыхаў. Я сядзеў конец 80-х, я сиджу на тэлебачанні ў студыі на праграме «Крок». І сярод гасцей Вітя Івашкевіч. І нейкі там камсамолец всраты, нешта Віце там прамаўляе: а што вы хочаце? А што, не будзе партыі, не будзе камсамола, не будзе ідэалогіі, што будзе? І Віця сидзіць такой, помніш, он такой: дабрабыт. І гэта ўсіх павергла ў шок. Что это? А что это такое? Я первый раз это слово отчу и думаю, а что у ім в этом добробыце? И зараз я не ведаю, ці ёсць у рускай мове слова схожее. Нема.
Русская мова такого слова не мае. Благосостояние, якім перакладаецца добробыт, это не русское слово, это старославянское. В сенсе, оно позычанное, своего слова у них немало. Это старославянские слова, нібыта як русские успрымаюцца, они не русские. Они не русские, они позычаныя. Так. Вся эта терминология философская, она пришла... А для тебя что такое добробыт? Что тут, если в белорусскую входит добробыт, это одна из неких фундаментальных, одно из неких фундаментальных понятий. Ну, дайте жить просто. Дайте людям все, каб яны самі маглі спокойно, нормально жить, каб мелі свой там кавалак. Лад жыцця. Лад жыцця, нейкая маёмасць прыватная. Вось ты маеш свой дом, хутар, хай сабе ў горадзе кватэру, але там маеш просто сваё атачэнне, кола сяброў, дзе табе просто добра, ці табе зручна, тебе абсолютно пофиг, что там у нас в Сирии робіцца, ці там в Занзибаре. Разумееш, ты просто живешь для себе. Потому что русский народ несчастный для себя не живе. Он живе просто для некой великой миссии и хочет осчастливить этой миссией весь свет. И за это платят вельми великую цену. Той самый как бы распад России, головным бенефициаром будут русские люди. Ки нарешті почнуть жить для себе, а не для того, как все нас боялись. Вот нафиг, белорусы абсолютно пофиг, его боятся ці не боятся. Ну, так вот, добробыт у тым, каб просто, каб тебя любили все навокал, а не каб тебе боялись. Это добробыт как бы знешний, просто ты будешь спокойно жить, коли просто вокол тебе живут люди, які тебя любят, а ты любишь их. И у тебя нема ни претензий, ни ты, а там, коли там хтось там кричить, там, верните там Смоленск, там, Чернігов, Вільню, Белосток, пофиг. Где гэтыя гарады, что там их было беларускае, галоўна, каб гэтыя гарады былі ў руках наших сяброў. Все вырашаны тэрытарыяльныя пытанні. Мне падаецца, што гэта памылка беларускіх дэмакратычных сілаў, што многае, вельмі шмат рэчаў, якія не аб'ясняліся толком, не даводзіліся да людзей. Вот я ўжо не могу чуць про Великое княжество Литовское. Я читал Ермоловича, я то и сё, я ведаю про той час. Но я не могу больше. Где мой меч тогда? Где мой конь? Ну какое я и ВКЛ? Где я и где ВКЛ? Я хочу нечто чуть про сучасную Беларусь. Но погляди, дзе былі нашы сродкі масавай інфармацыі, так званыя дэмакратычныя, незалежныя. Беларусь была адзінай постсавецкай краінай, адзінай з усіх, дзе не было ўнутранай рэтрансляцыі Радыё Свабода. Россия была, на сярэдніх хвалях, Москву, Петербург. У Беларусі не было. Нават у самыя лепшыя часы яшчэ кебічаўскія. Прыязджаў Вячка Станкевич, дырэктар, быў перамовы там, ну, можа, дайце FM, Менск. І таму гэта і рабілася, і гаварылася, але не ў такім аб'ёме і не ў такіх маштабах, каб гэта даносілася да шырокіх пластоў насельніцтва. Тыя людзі, якіх не трэба было пераконваць і вучыць, яны это слухалі, чыталі, а асноўныя масы, яны жылі сваім жыццём такім фактычна вот постсоветским, где тыя все штампы заставаліся, і все ўяўленні пра свет, і што такое благосостояние, и у чым оно выявляется. Што зараз ведаць павінен беларус, каб сябе адчуваць беларусам? Што чытаць, што слухаць, чым цікавіцца? Ну, зноў жа ж, это занадта шырокае пытанне. Так? І кожны, перш за ўсё, сам мусіць задумацца, што яго робіць беларусам. І проста пачаць, сапраўды, адчуваць, што такое наша. Вось, скажем, там, я не ведаю, там, людзі там глядяць, ну, беларуская тэлевізія ўзровень ясны, все глядяць Москву. Ну, так. Там і шоу, там і грошы, там і все гэты спевакі, якіх людзі лічаць нашымі. А каго ім лічыць нашымі? Саладуху? Ну так. Ну, ёсць эта праблема. І таму сёння цяжка нават такое пытанне ставіць, таму што мы ж гаворым не пра гэтых, каго там не трэба пераконваць, а тых людзей, якія ўсё яшчэ жывуць у такім свеце. Я, калі быў зусім юны, я
чытаў Караткевіча на рускай мове «Дзікае паляванне караля Стаха». І чытаў з задавальненнем, все добра. Праходзіць нейкі час, і мой сябра мне кажа: «А ты чытаў «Дзікае паляванне»?» Я кажу: «Так». Ён кажа: «На якой мове?» Я кажу: «На рускай». «Дык ты не разумееш Караткевіча». «Чаму?» «Это не твой роман, які ты...» Я такой: «А дзе взять на беларускую?» Разброшураваны, Нёман ці якой-то журнал. І я открыл, и я не закрыл книгу, пакуль не дачытаў. І з таго часу я не чытаў ніводнага апавядання Караткевіча на рускай мове. Ніколі. Гэта шлях да беларушчыны праз эстэтыку. Вось для мяне Караткевіч гэта беларушчына. І для мяне ад Караткевіча падача, якую хтосьці прыняў з літаратараў, гэта Бахарэвіч, які для мяне зараз сучасная беларушчына. Вось мне гэтыя маршруты, гэтыя трасеры, яны мне цікавыя. Як дахадзіць? Чым зацікавіць там дачку беларускім такім, што каб гэта пачало работаць? Ну, Караткевіч быў, сапраўды, брамай у беларушчыны для шматку, для мяне таксама, я калісьці. Былі там нейкія ўжо ў душы прадпасылкі да таго, там, каб проста... Ну, і сябры былі. Ну, это такі савецкія часы шэрыя, такія ты шукаў сабе, за што зачапіцца. Каб быць іншым. І вось у гэтым адчулася іншасць, цалкам прымальна і файна, потому што ездзіш там, я не ведаю, у Вільню, там, у Латвію, у іх нешта ёсць сваё, у нас нічога няма. Там это школьная праграма, там, бо я мужик, дурны мужик, каму это трэба? А тут бабах, раптам Караткевіч. Вау! Так і мы, як бы, такія самыя, як і ўсе іншыя, хаця б. Вось, Караткевіч так. Не ведаю, ці сёння Караткевіч, тому што ўжо сёння на эту тему написано, зроблено, я уже не ведаю, что там можно и запропоновать. Но Караткевич это как бы такая простая дорога. Хотя, скажем, для тех людей, вот мои дети, которые выросли уже, скажем, у белорусской мове, всеми они уже читали и там ничего, ну, кажу, ну что, так это и так ясно все. Тут нічога новага няма. Это для нас, людей, які ось яшчэ як бы з этого саўка вылазілі, ці яшчэ не вылезлі, так вот для іх это можа сапраўды можа быць такім імпульсам. Але не толькі, нават не толькі беларуская літаратура. Глядзі, вот зараз того Гаррі Поттера прачыталі там все уже 100 разоў і па-расейску, хто там і па-ангельску. Раптам Янушкевіч, колькі-то гадоў 5 таму, выдае па-беларуску і стаяць там сотні чэргі купляць это. Да, я читал это по-русски, но я хочу, чтобы мои дети читали это по-белорусски. Все, дети читают это, и для них это уже абсолютно нормально, что это по-белорусски. Зараз Стивен Кинг, зараз Толкін, нарэшце. Все гэта, і гэта таксама факты беларускай літаратуры, беларускай культуры, беларускага свету і беларушчыны ў самым шырокім сэнсе. Ты адзін з тых людзей, хто нават вяртае аўтара у Беларусь. Я пра Моша Кульбака, напрыклад. Я нічога не ведаў пра яго раней. Нічога, к стыду свайму. Сорамна, але для мяне это ні аб чым не казала. І калі я прачытаў твае пераклады, гэта моц такая, якую... Это той буквар, які мы прапусцілі. Гэта таксама таму, што былі часы, калі эта беларушчына сапраўды кудысьці сыходзіла ў нябыт, прыходзіў камунізм, але прыйшоў 81 год, а камунізму як не было, так і няма. Таму все, што такое магло б зайграць на тую самую хвалю, яно неяк і не шукалася асабліва. А Кульбак это як... Гэта самы вядомы пісьменнік міжваеннага часу, які стварыў у Беларусі, у свеце. Нашы все беларускамоўныя так невядомыя, яны такія рэгіянальныя. Он над усімі, ён мадэрніст, ён все. Ён перакладаецца дагэтуль на розныя мовы, выходзяць і ў Амерыцы, і ў Нямецчыне, і ў Францыі, і ў Іспаніі, і ў Польшы. Шмат людзей, хто а у нас не было, беларусы не ведалі, таму проста мы вырашылі гэтыя прагалы запоўніць. Зараз нам засталося апошні том выдаць, і будзе поўны збор твораў. І гэта вяртанне беларус, тому што ён больше ніякай краіне не належыць.
Літоўцы часам яго лічаць за свайго, таму што ён напісаў адну такую проста хрэстаматыйную паэму «Вільня». Літоўцы ведаюць яго толькі па адным творы, па паэму «Вільня», і таму лічаць яго толькі дзякуючы этой паэме самым галоўным идышамоўным літоўскім пісьменнікам, паэтам, які належыць Літве. Беларусы ведалі толькі адзін раман Зельмяняня, пераклады там Зельманцы старым, такім скарочаным, і лічылі, што это такі круты беларускі. А ён значна шырэйшы, чым толькі беларускі, ці толькі літоўскі. Ну, нам нельга казаць літоўцам, што Вільня гэта была пра беларускую Вільню, не? Мы ж не хочам правакаваць. Я не хочу зараз яшчэ так на паўгадзіны, таму што это вельмі балючая складаная тэма. Я лічу, што літоўцы маюць поўнае права беларускія гарады называць сваімі традыцыйнымі назвамі. Гардзенас, Наўгардукас, Брэслаўя, Браста. А беларусы, літоўскія гарады беларускімі, што сведчыць пра агульную гісторыю і пра блізкасць нашых народаў. І толькі так это трэба ўспрымаць. І калі мы гаворым «Вільня», это ні ў якім разе не значыць, што мы там хочам забраць, прэтэндуем. Скажы, якім стаў маркерам Вільня ці Вільнюс? Маркерам чаго? Некай беларушчыны. То есть чалавек, які датычыцца да некай беларушчыны ў сваім, ён ніколі не кажа «Вільнюс». Ну, паглядзі, калі мы першы раз пачулі все слова «Вільня», калі мы вучыліся ў школе на уроках беларускай літаратуры, наша доля, наша ніва, купала, колас, все это было ў Вільні. Я ўжо нават не памятаю, ці мы асацыявалі гэты горад з Вільнюсам. Можа быць, так яно само сабой неяк. Вось, і гэта тэму, якую мы нармальна з літоўцамі мусім проста, каб яны перасталі палохацца таго, чаго не трэба палохацца. Міжваенная Вільня для беларускай культуры гісторыя была вельмі важнай, і гэта зноў жа ж яны вельмі добра трымаліся з літоўцамі тады. Літоўцы там польскі уціск таксама зазналі вельмі па поўнай праграме, і часам яны з беларусамі трымаліся вельмі добра, асабліва это каталіцкія кругі, Адам Станкевіч і так далей. І гэта проста літоўцы, прычым літоўцы ні адзін дзень не пакідалі мару вярнуцца ў Вільню. А для беларусаў гэта зноў жа як і сёння это там 30-я зараз тэма. кажа, і слова агульнае вельмі шмат разоў ты узгадваў. І ось у нас агульнае з Расіяй, агульнае з Украінай, агульнае з Літвой, з Польшай. А што сваё? Ну, па-першае, зноў вяртаемся, і непазбежна это мова. Так. Прычым будучыня мовы залежыць сёння ад расейскамоўных беларусаў. Так, толькі яны, таму што гэта людзі, якія 100% паўсюль ужываюць беларускую мову, так званая беларуская. Яны проста, чым больш яны будуць ваяваць там і кагосьці гнобіць, тым хутчэй яны проста занепадуць і не дадуць проста працягу ніякага. Трэба вельмі мякка тлумачыць людзям, што калі яны хочуць жыць у незалежнай Беларусі, гэтая незалежная Беларусь мусіць мець і лінгвістычную мяжу. Мой сябра аднойчы прыехаў з Польшы, мы былі ў Беларусі, і дае мне журнал «Хаслер» польскі. Ну, такі, гэта ж такой журнал, але гэта такой каталіцкі. І ён кладзе і кажа: это павінна быць у Новай Беларусі выйсці першае на Тарашкевіца. Все прачытаюць. Ну, памятаеш, што было там 80-е, 90-е, што поспех беларускай мовы будзе заўважны тады, калі на ім пачнуць гаварыць злодзеі і прастытуткі. Так, памятаю, з'езд беларусаў свету, 93-й год, все эти амерыкосы прыехалі, і ім званілі нейкія дзяўчаткі, па-беларуску іх там раскручвалі. І кажуць, ужо ў Беларусі все ў парадку, ужо все на добрай дарозе. Я учора размаўляў здесь з маёй госці, і я казаў пра тое, што мне падаецца, што беларуская мова, ёй не хапае, лінгвістаў хапае, палітыкаў нават у дэмакратычнай Беларусі будзе хапаць, але не хапае рэкламшчыкаў
рэкламшчыкаў, якія б зрабілі гэта цікава. Калі нават вось, калі это, можа там 5 гадоў таму, калі в Беларусі з'явіліся гэтыя постары, там, агрэс, і людзі ўжываюць гэтае слово. Таму што і я разумею, што гэта не гэта не дзяржаўная гісторыя, так? Дзяржава будзе заўсёды супраць беларускай мовы. Але вось такія хады, яно працуе. Калі дзяржава зменіцца, вось тая дзяржава можа вельмі хутка ўсё змяніць. Мне падаецца, што моўнае пытанне, яно ўжо не будзе такім балючым, як было ў 90-х. Ну, тому што тады была актыўная прапаганда супраць, вельмі моцная. Ну і ты згадай, што беларусы зараз, калі тады мы ведалі, што па-беларуску размаўляе калхознік, то зараз гэта ўся інтэлігенцыя. Ты нават уже у нейкіх там канферэнцыях ты ўжо не можаш ужываць іншую мову. У палітыцы пераважна. Палітыцы так странна. Так, але проста ўсё зноў жа залежыць ад сітуацыі вакол Беларусі. Сёння это ясна вайна. Расія, таму што Расія будзе рабіць всё, каб этой беларускай мовы там не было. Таму што гэта значыць канец проста сіх шансаў Расіі пашырыцца далей за гэтую мяжу, за гэты там. А што мы павінны рабіць зараз? Не калі зменіцца нешта, а зараз што можна рабіць такое? Всё, што кожны умее рабіць і рабіць як найлепей. Хто там пісьменнікі, хай пішуць чым болей, выдаўцы хай выдаюць, чытачы падтрымліваюць, купляюць, чытаюць. Кожны на сваім месцы, палітыкі, юрысты хай рыхтуюць там. Проста працы куча, і сёння ёсць магчымасць нешта рабіць. Калі сапраўды, калі беларусы вернуць сабе сваю дзяржаву, каб там будзе як знайшоў. Опа, і гэта ёсць, і гэта, і Толкін перакладзены, там і Боргс перакладзены. Разумееш, всё, і не трэба будзе там з нуля пачынаць. Гэта напрацоўкі мусіць быць сёння ўжо задачай кожнага, хто на сваім месцы нешта робіць. Это не значыць, што сядзець і чакаць, калі ж там, скажам, нешта зменіцца, і калі з неба нейкі ратунак упадзе. Ты ратунак у тым ліку вот этой штодзённай шэрай працы і рыхтуецца. Паўсюль, што тут, што ўнутры Беларусі, хоць там это так часам там пад плінтусам робіцца, ці там не так адкрыта, але ўсё роўна трэба трымацца за існаванне, трэба выжыць, проста паспець зрабіць да таго моманту, калі той дзень прыйдзе, зрабіць чым найболей, каб это падмурак рабіўся там, дзе это можна, так, як это можна, і тымі, хто гэта можа рабіць найлепей. Мы вздрогнули, і у нас з'явився чай. Гарбата нават не чай. А чай, ось слово, якое двигає сюжет. В гарбата ж і в польскім гарбата, і по-літоўскі гарбата. А чай – это ж турэцкае слово. Ну, може і китайська. Я прочитав, що... Так, чай турецька так само. І в Росії є чай. Що символічно? Ёсць і куча іншых моваў. Там я бачу карту, адкуль яно прыйшло па сушы, так это одно, а калі прыйшло па мору, это те, а там будзе чан або чай, а Беларусь, Польшча і Літва – это гарбата. Гарбата па-літоўску, гарбата па-польску. Калі краіна становіцца, не становіцца, яна нават існуе як нейкі цэнтр для сабе, і вакол Беларусі былі тыя гульцы еўрапейскія, хто нас, там, на нас, я даже нават не ведаю, якое слово казаць. З кім у нас вельмі шмат агульнага, так? Гэта Літва, Расія і Польша. Украіна менш. Ці не? Так. Гэта гістарычна. А Украіна – гэта цэнтр трохкутніка Расія, Польша, Турцыя і Польша. Іншы набор. І
Наше першае ўяўленне пра Украіну гэта проста наша агульная гісторыя пад расійскай імперыяй і Савецкім Саюзам. І тут нашыя лёсы даволі блізкія, перш за ўсё з-за блізасці мовы. Часам просто чуеш мову і 5-10 секунд мусіш, пакуль зразумееш это па-украінску ці па-беларуску. Я аднойчы футбольны матч глядзеў, і ён быў на украінскай, і я нават минут 5 не разумеў, што я беларускую слухаю. Або мы неяк былі ў Кіеве, недзе там здымалі апартман, і калі там гаварылі з гаспадыняй, штосьці пасля ў канцы што мы, адкуль мы і што мы, она говорит: ой, а разве вы не па-украінскі гаварылі? А мы по-беларуску з ёй гаворым, таму што і мы з украінцамі не патрабуем перакладчыкам, кожны гаворыць па-свойму, і все это нормально. І гэта нас страшна збліжае. Мова – гэта вельмі важны фактор. Ты значна бліжэй, чым украінская з расійскай, беларуская з расійскай, ці з Польшай, і з польскай яшчэ далей. Але гэтыя дзве мовы взаемазразумелыя, амаль што там на 99%. Ось ты працуеш з мовамі. Ты перакладаеш нават аўтараў, якія я не ведаю, як можна было перакласці, там, Борхеса. Таму што я чытаў яго толькі на расійскай, і той не проста. А я уяўляю, як гэта па-іспанскі, і як гэта будзе, как гэта з іспанскага на беларускі перакладаць. І ты працуеш з мовамі. І я ведаю, што ў вашай сям'і вы нават не білінгвы, а вы полілінгвы. Што ты, што вёсна. І я ведаю, што у вас такія былі эксперыменты, калі вы пачатак тыдня і пачынаеце размаўляць на якой-нибудь мове і размаўляеце на ёй нядзелю, там тыдзень. І потым іншая мова. Там і партугальская, і нават беларуская, і харвацкая. І колькі зараз у цябе моваў? Ой, я не люблю гэтае пытанне, таму што часам чуеш, як нехта гаворыць на замежнай мове і думаеш, каб жа ж я так мог прыгожа гаварыць. Я страшна зайздрошчу тым, хто валодае мовай дасканала. І часам думаю, можа быць, я замяніў гэтую колькасць моваў, якіх я там так магу там чытаць, гаварыць, разумець, на меншую колькасць, але там, де нейкая дасканаласць бы адчувалася, не ведаю. Хаця я абсалютна спакойны з тым, што цяпер, чым больш проста у большай частцы света ты адчуваеш сябе больш-менш нармальна, таму што, прынамсі, разумееш, што вакол цябе адбываецца, таму што разумееш мову. Ну, для мяне такіх два чалавекі, якіх я ведаю, хто так працуе з мовамі. Гэта яшчэ Лявон Баршчэўскі. Лявону там нават я не ведаю, колькі мову. Аднойчы ён паляцеў на канферэнцыю ў Румынію, взяў сабой падручнік румынскага, пакуль ляцеў, пачытаў яго, выйшаў і даў прэс-канферэнцыю на румынскай. Я кажу, что адбываецца? Чалавек, какой-то камп'ютар, які... Ён кажа, вельмі проста, гэта блокі, яны вось так, Не, як дыслексіку, мне гэта, не. Якімі мовамі ты задаволены, з якіх ты перакладаеш? Задаволены уроўнем валодання? Так. Ну, не з якім. Я з любой, з якім я працую, хацеў бы валодаць значна лепш, але прасцей за ўсё, напэўна, перакладаць з літоўскай. Ну, не з іспанскай. Ну, з іспанскай я ж так актыўна нават не валодаю, я магу гаварыць, але не так... Але 900 сторонак пераклаў. Так, ну я яшчэ перад тым Маркеса пераклаў, пасля чаго мне ўжо нічога не страшна. Вось, ну, проста моя першая мова, якой мяне вучылі, была французская, трэцяя мова італьянская, і таму у інстытуце замежных моваў, і таму раманскія мовы я разумею на ўзроўні структуры, і там проста слоўнік табе дасць... дапаможа табе са словамі, якія табе не зусім. Все роўно ты кожнае слова, кожны прыметнік мусіш правяраць, таму што там ёсць нюансы, якія, каб перакласці, ўжо мусіш сапраўды паглыбляцца. А так можна перакладаць, але все роўна я так не адчуваю мову, як я адчуваю, вось, ну, скажем, літоўскую ці харвацкую, з якіх я перакладаю.
Цікаво перакладаць з ідышу, таму што ідыш, хоць ён падобны нечым на нямецкую, але это іншая мова, і там структура сінтаксічная, не нямецкая абсалютна. Яна вельмі пад уплывам тых моваў, дзе людзі, якія на іх гаварылі, пісалі, жылі, скажем, в нашым выпадку Кульбака – это беларускае, там ты бачыш, як яно проста амаль даслоўна перакладаецца, і ты не мяняеш структуру сказа, ён думае так, як думаюць беларусы. Хоць мова, яна германская па паходжанню, але ў гэтым таксама вельмі цікава пазнаваць, скажем, у ідышы нейкую аснову, якая ў нейкім сэнсе і беларуская. Ну, у выпадку Кульбака, у кагосьці это будзе украінская ці польская, калі бярэм іншых пісьменнікаў. Шолам алейхім украінская і Цоклай Бушперец польская. Вот. И это вельмі цікаво. Сябра моих родителей, это была еврейская семья, и я веду еще самую старую представницу этой семьи, там, она прожила 92 гады, и апошнія там гадоў 8 она прожила в Америце, а это были наши соседи. И я з ёй размаўляў, а яна чытала на ідышы. І я прачытаў Тывье і кажу ёй, вельмі смешна. Яна кажа, Коленька, не смешна, смешна на ідышы, на гэтым не смешна. І я разумею, што мы розныя кніжкі чыталі з ёй. Так, хаця расійскі пераклад не кепскі, шабадала. Але ясна, што это трэба чытаць. Ну, трэба чытаць. Уже сёння, на жаль, ідыш кудысьці адышоў, але яшчэ трошкі трымаецца, яшчэ мёртвай мовай это назваць. Ну, ось наш іншы госць, Зіслус Ліповіч, ён вельмі шмат працуе з ідышам. 5 аўтараў, якіх бы ты хацеў перакласці. Пасля этой пяцёрка будзе мяняцца кожны год. Я не ведаю, мне проста, ну, сёння тое, што ў мяне на стале ляжыць, это не абавязкова тое, што я там хацеў бы цэлае жыццё перакладаць. Гэта вялікая віленская сага Крысціны Сабалёўскай «Сілва Рерум», 4 тамы. Гэта зборнік навелаў Фрідеберта Тугласа, эстонскага класіка, пачатак 20-го стагоддзя, такі дэкаданс. Гэта дакончыць поўны збор твораў Мэйшы Кульбака, застаўся адзін том, дзе войдуць п'есы, карэспандэнцыі, артыкулы і ўсё астатняе, што засталося. 5 кніг, якія б ты параіў прачытаць людзям, якія плануюць зразумець для сабе беларушчыну. Окей, для тых, хто не ведае нічога. Окей, Караткевіч, «Каласы пад церпом тваім», апавяданне Гарэцкага «Рускі», прозу Міхася Стральцова. «Собаки Европы». Это 5-й галоўны, чакаю. Ну, Гарэцкага ўвогуле ўсё. Раман «Дзве душы» найперш. Я не ведаю, колькі я тут ужо напералічыў. Ну і, вядома, «Собаки Европы», это, я думаю, галоўная беларуская кніжка 21-го стагоддзя. Згодна, цалкам згодна. Якое, можа, апавяданне, можа, раман апісвае, можа, это гістарычная кніга, можа, іншая, якая бы апісвала тое, што зараз адбываецца з Беларусі? Ну, у прозе гэта ўжо зрабіў Бахарэвіч у кніжцы «Ператрус у музеі», апавяданні на тыя балючыя тэмы 20-21 гадоў. Нейкае асэнсаванне новай жыццёвай сітуацыі ёсць у кнізе Ганны Янкуты «Час пустазелля». Ты досвед выгнання, эміграцыі. Ну, я думаю, гэтыя кніжкі яшчэ пішуцца. Калі у цябе была б магчымасць воскресіць некага чалавека, некую гістарычную асобу, і дадаць яго бюлетэнь на выбары, каго б ты хацеў? Я думаю, што сёння хапае людзей, якія значна больш... Каго б хацеў дадаць сучасных? Прэзідэнта Вінцука Вячорку. Хоць, можа, ён бы упіраўся, але гэта чалавек, якому б я давяраў, это для мяне такая канстанта. З кім з ныне жывучых беларусаў ты б хацеў нават павячэраць?
Ну, это питання задається так, з яким я не маю магчимості повечеряти. Ну, так. Ну, я, конечно, з всіми, з ким я хочу, я маю той контакт, який нам дозволяє ситуація. Так що тут... Щасливий ти чоловік. Я абсолютно в этом упевнений. Коли казати про тих, хто цікавий тобі з тих історичних особів, як чоловік, не як діяч, а як чоловік, який тобі було цікаво з ним порозмовляти, і кого вже немає в цьому світі? Ну, мені цікаво було порозмовляти з старшим братом Костуся Каліновського Віктором, який був такий книжник, рано помер, який от викопував цю Білорусь з ніяких не ведаю чого. Цікава особа білоруської політики 20-х років з метро Прищепов, нарком земляробства, який робив червону Данію, як він казав, якого просто рано виключили з життя. Ну, з тими письменниками, які я лічу найлепшими білоруськими письменниками, це Гарецький і Кульбак, які фактично амаль що одногодки, недзе паралельно жили, недзе нават у Вільні на початку 20-х, напевно, сутыкаліся. Ну, хотя... З Караткевичем, але ми б стільки б не випили. Так. Ми б стільки б не випили. Ну, на жаль, просто яму гэта істотна скараціла жыццё, і это вельмі трагічны такі момент у яго жыцці і в жыцці беларускай культуры. Ён бы мог яшчэ пісаць. А цікаві все і Гарэцкі загінуў малады, і Кульбак 41 год. Это людзі, і Караткевіч не стары быў, это людзі, якім проста сапраўды было наканавана пражыць значна менш, чым бы нам всім хацелася. Хто з'яўляецца сёння секс-сімвалам Беларусі? Ну, я тут просто боюсь быць сексістам. Так давай. Як бы свае преференції. Якої ти сексіст? Ну, все одно скажуть, вось, а чому ти от, як там, об'єктивізуєш там жанчин? Це жанчини, яких я кожен раз, коли бачу, просто піднімається настрой, так? Їх може бути шмат. Давай. Ну, самые простые такие зорки. Светлана Тихановская, Маргарита Левчук, Кристина Дробыш. Хопить? Что такое Беларусь як бренд? Ну, Беларусь еще не разгарнулася настолько, каб ствараць бренды. Сёння, ну, тому что мы ведаем, там и нешта зроблено, там и некие там IT-проекты, некие апы для там. Гэта все недзе так на паўдарозе до того, або там кулінарны бренд, мы уже говорили про дранікі, чаму не. Там, ну, як символ Беларусі звярыны, это зубр собой, там, и вусел на спине сядзіць. Драпежная птушка вусел. Белорусский теннис. Хоть это такая неоднозначная история, просто некоторые белорусские теннисистки, это мои землячки в самом близким сенсе, которые кончали мою школу и тренировались на кортах, которые у нас под окнами в школе были. Это ты про Зверу Барабанщика? Это теперешняя ракетка номер 1. Соболенко. Так. Это девчина с района. Так что это и это такое и радостное, и сумное, и не ведаешь, как это оценивать и увогуле. Ну, але будем спадзявацца, что теннисная эпопея ў Беларусі будзе працягвацца, традыцыі, і, магчыма, сапраўды свет будзе Беларусь пазнаваць па теннисных зорках, а не па нечым іншым. І гэтыя зоркі ўжо будуць мець насупраць сябе бел-чырвона-белы сцяг, а не пустую клетачку, як сёння. Калі б ты хацеў нешта параіць беларусам, што б ты зараз параіў? Ну, трымацца і быць беларусамі. Што б гэта не значыла. З намі быў мой сябра Сергей Шупа, і размаўлялі мы пра тое, як нам жыць далей, і што такое для нас беларушчына. І гэта тая тэма, якая, мне падаецца, у наступныя гады стане, ну, нават галоўнай. І дзякуй, што ты быў са мной. Дзякуй табе.